Вітаю, сябры, пачынаем жывыя эфіры на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава, мой сённяшні госць эканаміст Владзімир Кавалкін. Вітаю, Владзімир. Вітаю ўсіх. Напэўна, вы ўжо не раз чулі, што з расійскай эканомікай адбываецца нешта недобрае, і вось гэта нешта недобрае можа паўплываць і на Беларусь. З гэтым самым мы сёння будзем з Владзімірам і разбірацца. Владзімир, ці сапраўды гэтыя прагнозы маюць пад сабой падставу? Ці сапраўды варта напружыцца не толькі расіянам, але і нам? Ну, гэта ўжо не проста прагнозы, гэта статыстыка, якую бачна за першы квартал і 10 там за красавік. То бок у Расіі спад, атраслівы спад з 28 галінаў, 22 у чырвонай зоне. Найбольш церпяць гэта вугальная вытворчасць, гэта машынабудаванне, гэта сельскагаспадарчая тэхніка. Вось гэта нафтаперапрацоўка. Чаму менавіта вось гэтыя галіны цяпер у такім стане? Усё справа ў вайне, ці ўсё ж яшчэ ёсць нешта? Ну, вайна тут галоўны чыннік. Праз вайну Расія атрымала санкцыі, і вось гэтыя санкцыі таксама ўплываюць. Калі казаць пра нафту, пра газ, то гэта звычайна санкцыі. І калі казаць пра першы квартал 26 года, там былі вельмі нізкія цэны на нафту. Вось. І праз гэта былі вялікія страты у расійскай нафтаздабычы і нафтаперапрацоўцы. Вось. Але прыляцеў белы Дональд, белы лебедзь Дональд і дапамог з Армузскім пралівам. Наколькі Расія гэтым скарыстаецца, мы яшчэ не ведаем, бо Украіна не дае ім гэтым скарыстацца. Мы ведаем, што Украіна знішчае парты зараз, расійскія Туапсе, Усть-Луга. Ось. І нягледзячы на высокія цэны на нафту і на газ, і на цалкам на сыравіну, хутчэй за ўсё Расіі будзе вельмі складана скарыстацца гэтымі высокімі цэнамі. Ну, гэта першае. Па-другое, у бюджэт Расіі закладзены, напэўна, там 59-60 даляраў цана. Вось, за нафту, каб бюджэт сышоўся. Але нават калі глядзець вось гэты першы квартал, там ужо перарасход бюджэта гадавы адбыўся. То бок яны за год зрабілі дэфіцыт больше, чым за квартал зрабілі дэфіцыт больше, чым планавалі на год. То бок, каб ім гэты дэфіцыт адбіць, ім трэба, каб сярэдняя цана на нафту ўвесь год трымалася 100 даляраў і вышэй. І яшчэ ім трэба, каб іх парты працавалі, каб украінцы іх не далбілі. Вось. Каб нафта шла на экспорт. То бок тут адразу такіх некалькі чыннікаў, які ўплываюць на напаўненне расійскага бюджэта грашыма. З аднаго боку дапамагае Дональд са сваёй вайной у Іране, з іншага боку украінцы не даюць скарыстацца гэтым момантам, і з трэцяга боку гэта той крызіс, які вось развіваецца і закранае ўсё больш галінаў эканомікі ў Расіі. Як я кажу, там ужо 22 з, напэўна, 29 галінаў у чырвонай зоне. Яшчэ забыў сказаць пра дэвелаперы у чырвонай зоне, і рытэйл, і рэстараны ў чырвонай зоне. І больш за ўсё зараз адбілася, калі казаць пра буйныя прадпрыемствы, гэта вось усё звязанае з вуглём, нафтапераработкай і дэвелапментам. Калі казаць пра сярэдні мелкі бізнес, гэта гандаль і гэта рэстараны, кафэ. Вось, яны цалкам закрываюцца, банкроцяцца. То бок у Расіі зараз нават у гарадах-мільённіках закрываюцца рэстараны, магазины, кафе і так далей. Яны папросту не вытрымліваюць вось гэтых ставак Цэнтральнага банку Расіі, то бок яны не могуць абслугоўваць крэдыт з аднаго боку, а з іншага боку у людзей няма грошаў, каб нешта там набываць. Плюс яшчэ НДС паднялі, то бок у іх такі ідэальны шторм. То бок тое, што у Расіі цяпер беспрэцэдэнтнае падзенне ўзроўню жыцця, гэта праўда? Так, гэта праўда, але тут трэба параўноўваць з чым. Калі параўноўваць з 90-мі, то яшчэ далёка да 90-х. Калі параўноўваць там з заможнымі дзесятамі,
то ну гэта сапраўдны крызіс. Дарэчы, расейцы не толькі праз інтэрнэт глядзяць на Беларусь, яны напэўна думаюць, што яны тут знойдуць у Беларусі работу нейкую. Ну так, вось у мяне ёсць такое пытанне, што бегства расіян з Расіі ў Беларусь гэта як бы і набыццё нерухомасці, так, гэта такая наіўны спадзеў на тое, што іх вось гэты крызіс не дагоніць у Беларусі. Хутчэй за ўсё так, хутчэй за ўсё гэта людзі, якія не цікавяцца палітыкай, вось, але палітыка іх заўсёды даганяе. Калі казаць пра тэрміны, то вось у банкаўскіх колах расійскіх кажуць, што 10 цягам 12 месяцаў мусіць адбыцца моцны крызіс, звязаны з неплацежамі, з банкротствамі і гэтак далей. То бок вось гэта такая нефармальная інфармацыя ходзіць у банкаўскіх колах Расійскай Федэрацыі. Вось. І ўсё зараз вельмі будзе залежаць, ну то бок сітуацыя выглядае так. Кепска будзе гэта 100%, наколькі кепска і наколькі моцна. Вось пра што гаворка. Калі там вайна працягнецца і Армузскі праліў будзе закрыты, а расіяне здолеюць гандляваць нафтай, украінцы не змогуць разбамбіць іх парты, то ну гэта будзе такі вельмі павольны, працяглы спад расійскай эканомікі, кшталту японскай эканомікі. Вось такія дзесяцігоддзі без эканамічнага росту, стагнацыя, стагфляцыя і гэтак далей. Вось. Але калі вось гэты чыннік з Армузскім пралівам і украінскімі ударамі ён спрацуе супраць карысці Расіі, то бок украінцы здолеюць бамбіць, а з аднаго боку, а з іншага боку там спыняцца ваенныя дзеянні ў Армузскім праліве, то ну гэта можа адбыцца вельмі хутка. А каму ў гэтай сітуацыі больш некамфортна, бізнесу ці дзяржпрадпрыемствам? І ці чакаць таго, што ну пачнуцца скарачэнні і сапраўды вось гэтыя людзі будуць шукаць пустуючыя вакансіі, а іх там больш за 200 000 у Беларусі? Пытанне пра беларускія ці расійскія? Не, пра расійскія, конечно. Расійскія? Горш за ўсё прыватнаму бізнесу. Чаму? Таму што дзяржпрадпрыемствы гэта збольшага альбо карпорацыі, альбо ВПК. ВПК будуць фінансаваць праз бюджэт, бо ідзе вайна. Вось, а крупныя карпорацыі гэта ўсё кішэнныя алігархі Пуціна, то бок яны там перакрэдытуюцца, нешта атрымаюць, нейкую падтрымку знойдуць і гэтак далей. Самае цяжкае становішча будзе ось у нармальнага прыватнага бізнеса, у малога, сярэдняга і нават буйнога, які займаецца ну сапраўдным бізнесам, то бок не крадзе грошы з бюджэту расійскага, вось, не з'яўляецца якім-небудзь там сябрам Пуціна, а робіць ну уласны нармальны бізнес. Вось больш за ўсё па іх гэта ўдарыць. Больш за таго, зараз цікава, што вельмі расце безрабоцце ў Расіі. Вось Набіуліна недаўна казала, што няма працоўных рук, і гэта інфармацыя, якую яна казала, яна ўжо састарэлая. То бок крызіс развіваецца так хутка, што нават Набіуліна там не вельмі паспявае за паказчыкамі. Зараз на одну вакансію ў Расіі 11,5 прэтэндэнтаў. Вось, а праз што гэта адбываецца? Праз тое, што шмат прамысловых прадпрыемстваў скарачаюць. Перш за ўсё скарачаюць гэта дабыча вугля, гэта машынабудаванне, то бок калі казаць пра прамысловасць. І яшчэ, што вельмі важна, гэта выплаўка сталі і металаў. Там таксама вельмі моцны крызіс, там 370 раз прыбытак спаў, вось, там абароткі ўжо няма. Ось, губляюць рынок, там развіваецца ўсё каскадна, то бок крызіс у адной отраслі ён цягне ў другую. Вось крызіс у будаўнічай отраслі у гэтай галіне ён цягне праблемы у вырабе металаў. Чаму? Таму што металы патрэбны для будаўнічай отраслі. Але і для вайны таксама. І для вайны таксама, але вайна не выцягвае. Больш за 70% спажыўцоў сталі гэта ў шырокім сэнсе будаўнічая галіна. Гэта не толькі кватэры, гэта і прамысловыя склады, гэта і інфраструктурныя аб'екты, то бок масты, гэтак далей, гэта і чыгунка.
Вось яна таксама карыстаецца гэтым, а там паўсюль спад праз вельмі высокую стаўку рэфінансавання, якую трымае Набіуліна. А чаму яна яе трымае? Таму што расійскі ўрад улівае грошы ў абаронку. Яна не можа, яна павінна спыняць інфляцыю, калі яна не будзе трымаць высокую стаўку, будзе разганяцца інфляцыя. І праз гэта яна трымаюць вось гэтую высокую стаўку. То бок за вось гэту вайну зараз плоцяць звычайныя расіяне, тыя, што па-за палітыкай, ось нейтралы балота. Так, нейтралы балота, малы бізнес, сярэдні бізнес, нават буйны бізнес. І як яны плацяць? Ну, зразумела, што там паднялі НДС на 2%, гэта стала больш налогаў, але ёсць вот гэты схаваны налог. Бо ВПК Расіі, ён атрымлівае субсідыі, ён атрымлівае крэдыты па зусім іншых стаўках, чым прыватны бізнес. То бок усе гэтыя крэдыты ВПК аплочвае прыватны бізнес. А вось гэтая фраза пра тое, што не хапае так працоўнай сілы, рабочых рук, гэта маецца на ўвазе тыя рабочыя рукі, якія загінулі на вайне, іх не хапае, ці ўсё ж праз вось такую ваяўнічасць цяперашняй расійскай палітыкі і ксенафобію проста працоўныя мігранты перасталі выбіраць Расію кірункам сваёй працы? Усё разам. Там тры чыннікі. Вайна – гэта не менш за 200 тысяч забітых. Там па розных ацэнках ад 200 до 400 тысяч забітых. Украінцы даюць, што страты Расіі больш за мільён. Але туды улічваюцца як забітыя, так і параненыя. Ось. Другое – гэта іміграцыя з Расіі, то бок тыя, хто супраць вайны з'ехалі з Расіі. І не толькі тыя, хто шукаюць камфорту, таксама з'ехалі з Расіі, не хочуць жыць у гэтым, пад гэтымі санкцыямі. І трэцяе, асабліва пасля вось гэтага тэрарыстычнага акту ў Крокус-Холе, пагоршыўся стан працаўнікоў з сярэдняй Азіі, то бок іх усіх падазраюць, іх усіх правяраюць, ну і менш едуць. То бок гэта тры чыннікі. Але, як я кажу, там сітуацыя ўжо мяняецца. Там эканоміка настолькі запавольваецца, што ўжо гэта не пытанне. Ужо з'яўляюцца вольныя рукі праз тое, што ідуць скарачэнні на прамысловых прадпрыемствах. А пры гэтым, глядзіце, расійскі рубель застаецца моцным па-ранейшаму, так? І працэнтныя стаўкі высокія. І вось як гэта ўсё адбываецца і карэлюецца з агулам з падзеннем эканомікі? Добрае пытанне і вельмі проста карэлюецца. Перш за ўсё гэта тое, што расійскі Нацбанк увёў тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта абавязковы продаж валюты. То бок калі ты зарабіў валюту, ты мусіш прадаць на ўнутраным рынку. То бок гэта значыць, што расце попыт на расійскі рубель і падае на долар, еўра ці якую-небудзь іншую валюту, якая прыходзіць. Ось, то бок гэта першы чыннік. Другі чыннік – гэта высокі, такі ускосны чыннік, але ён працуе. Гэта высокія стаўкі на крэдыт. То бок прадпрыемствы скарачаюць вытворчасць і скарачаюць імпарт. Асабліва імпарт інвестыцыйных тавараў, бо яны не будуць развіваць бізнес, калі патрэбна скарачэнне. Гэта таксама уплывае на тое, што валюты трэба меней. Імпарт падае, попыт на валюту вось таксама падае. І яшчэ мне падаецца, вось у сакавіку-красавіку Цэнтрабанк Расіі перастаў выкупаць валюту, каб папаўняць фонд нацыянальнага благасастаяння, неяк так ён называецца. То бок прапанова валюты высокая, попыт маленькі, рубль крэпкі. Увогуле узнікае такое ўражанне, што расійскія ўлады, па-першае, пачалі адкрыта гаварыць пра тое, што ў іх праблемы з эканомікай, так? Гэта яны паціху рыхтуюць расіян да таго, што ўсё кепска, да той самай фразы Мязведзева, што «денег нет, а вы держитесь». Калі глядзець на вышэйшы ўзровень, яны не кажуць, што кепска. Кажуць, што кепска вось гэты узровень, які знаходзіцца адразу пад вышэйшым. То бок гэта вось алігархі пуцінскія, кажуць, што ўсё кепска, дырэктары прадпрыемстваў, Шохін са сваёй РСПП кажа пра гэта. То бок у Расіі
сітуацыя яшчэ не такая кепская з пункту гледжання рэпрэсій адносна бізнеса, як у Беларусі. У Беларусі бізнес альбо ён дзяржаўны, альбо калі ты нешта скажаш, то да цябе прыйдуць і знайдуць, што ты не даплаціў налогаў, напрыклад. Нядаўняя сітуацыя са зробім... Так. Зробім, да. Так, вось. А ў Расіі, ну, яны яшчэ не пуганыя. Яны яшчэ сябе лічаць такімі, ведаеце, патрыётамі. У іх яшчэ ёсць вось гэты наратыў. Цару вось не дакладваюць, што адбываецца, а я паведамлю, і цару пачуе гэта ўсё і нешта зробіць. То бок яны вось такія трошкі наіўна карысныя ідыёты. З аднаго пункту гледжання яны не пуганыя, а з іншага яны такія вось карысныя ідыёты, таму яны кажуць, як ёсць. То бок нават самыя патрыятычныя патрыёты, яны кажуць, як ёсць, што вось все цяжка, трэба нешта рабіць, Пуцін, памагі. А як у гэтай сітуацыі выжываюць рэгіёны? По-рознаму, гэта залежыць ад таго, што ў рэгіёне, якая прамысловасць. Калі гэта нафта, газ, угаль, гэта заўсёды былі багатыя рэгіёны, зараз яны проста праблемныя. Там скараціліся прыходы амаль што напалову. Ось. Калі казаць пра рэгіёны там, дзе знаходзіцца ВПК, яны адчуваюць сябе больш-менш добра. Чаму? Таму што туды ідуць уліванні з цэнтру, з цэнтральнага бюджэту, ваенныя заказы, гэтак далей. То бок, вось гэта сітуацыя вельмі памянялася. Багатыя рэгіёны сталі беднымі, бедныя сталі багатымі. Але гэта сітуацыя такая вельмі цікавая з таго пункту гледжання, што каб вось гэтыя рэгіёны, якія сталі багатымі, павінны быць багатыя і тыя. Бо ідзе пераліў грошаў. А калі ў нас сітуацыя, што рэгіёны, дзе ідзе нафтаздабыча, дзе ідзе здабыча вуглю, яны становяцца бедныя, гэта азначае, што вельмі хутка усе стануць бедныя, бо гэта тая самая залатая курка, якая ўсіх карміла, а цяпер яна ўжо перастае карміць, то бок яе зарэзалі. І гэта адаб'ецца на ўсёй эканоміцы. А ўвогуле на чым на дадзены момант трымаецца расійская эканоміка? Ці ёсць там нейкія тры кіты, якія яшчэ вось не даюць ёй упасці? Па-ранейшаму яны гандлююць нафтай і газам, гэта зразумела. А вось па-другое, яны праядаюць грошы ФНБ, вельмі хутка праядаюць, але ў іх яны назапасілі, нашчадзілі вось гэты агромісты ФНБ свой. Яны яго праядаюць. Яны таксама пакуль што яшчэ маглі вось дзесьці да пачатку 26-го года перакладаць праблемы на прыватны бізнес праз вось гэтыя стаўкі. Але паўсюль мы бачым у ўсіх гэтых кітах праблемы. Гэта залатая курка больш не несе залатыя яйкі. ФНБ амаль што скараціўся. І бізнес у банкрутстве закрываецца, церпіць страты гэтак далей. То бок сітуацыя такая, што увесь той жырок, які быў назапашаны, яго ўжо праелі. І вось далей можа развівацца сітуацыя каскадна. Пойдуць неплацяжы і пачнецца крызіс. А вось яшчэ я чытала, што ў Расіі скончылася так званая зарплатная гонка. Што гэта такое зарплатная гонка? І што гэта азначае? Што ўсё заробкі не будуць расці? Гэта азначае, што на этапе прамысловага ўзросту прадпрыемствы змагаліся за тое, каб знайсці працаўнікоў для сябе. Але зараз мы бачым, што ўжо не змагаюцца, бо ўжо грошаў няма. Ужо на одну вакансію 11-12 чалавек. То бок, вось гэта азначае, што яна скончылася. То бок, ахладжэнне эканомікі, спад, рэцэсія. Не весела, так. Сябра Владзімир Кавалкін, эканаміст, кіраўнік праекта «Кошту Рада», сённяшні нас госць. Задавайце пытанні, давайце, дарэчы, я тут нейкія каментары і зачытаю. Сетка крамаў «Літуаль» зачыняе крамы па ўсёй Расіі і спрацавалі мінус $1 мільярд у 25-м годзе. «Літуаль», здаецца, і ў Мінску таксама гэтая сетка была, нейкія свае філіялы, то бок хутчэй за ўсё і ў Мінску закрыецца, я так разумею. Так, там яшчэ вельмі цікавая сітуацыя адбываецца, апроч таго, што вось увесь гэты сярэдні і мелкі бізнес, акрамы гэта звычайна сярэдні бізнес, калі не казаць там пра буйныя сеткі, вось такія кшталту «Літуаль», яны
з аднаго боку маюць праблемы з абслугоўваннем крэдытаў праз высокія працэнты і праз зніжэнне попыту, праз тое, што ўжо зарплаты, як кажуць, не тыя. Вось, яны яшчэ павінны канкураваць з гэтымі маркетплейсамі, якія вырасцілі. А гэтыя маркетплейсы яны НДС не плоцяць. То бок гэта яшчэ забівае вось звычайную офлайн торговлю ў Расіі. Там зараз ідзе дыскусія, што трэба ўводзіць НДС для гэтых інтэрнэт-крамаў усіх, вось гэтых пляцовак. І яны там жаляцца, гэтыя інтэрнэт-крамы, кажуць, што мы зачынімся, калі вы нам увядзеце НДС, бо мы не зможам працаваць. То бок там такая вельмі сістэмная цікавая сітуацыя адбываецца ў гандлі. Угу. Владимир, Лукашенко ў свой час называў расійскі рынок бяздонным, так, і казаў, што все, што заўгодна, мы можам там прадаць. То бок цяпер, я так разумею, што Расія ўжо нічога ў Беларусі асабліва не набывае, ну, з такога, што там можна было прыстроіць, і ўжо не хутка будзе, так, хацець набыць. Перш за ўсё, Расія не набывае ў сябе. То бок, калі казаць пра рост складскіх запасаў, гэта не толькі праблема Беларусі, гэта праблема і Расіі таксама. МЗКТ ў 25-м годзе прадаў, напэўна, 3 ці 5, дзесьці я тут выпісваў адзінкі тэхнікі за год. Вось, а годам раней прадаў нешта там кшталту 28. Калі казаць пра МТЗ, там двухмесячны запас уже трактароў. Ось. Калі казаць пра МАЗы, там таксама запас на некалькі месяцаў. Ось. І гэта Гомсельмаш гэта цалкам аддзельная гісторыя, то бок яны скарачаюць, не могуць распрадаць гэта ўсё. Пра гэта Лукашенко кажа, пра гэта генпракуратура кажа, пра гэта кажа міністр прамысловасці Беларусі. Ось. І гэта адбываецца не толькі ў Беларусі, гэта адбываецца ў Расіі. Россельмаш таксама звольніў 2000 супрацоўнікаў з пачатку года. То бок гэта чыннік таго, што попыту няма. А чаму няма попыту ў Расіі? Таму што вось гэта стаўка рэфінансавання, яна вельмі вялікая. То бок немагчыма аплочваць крэдыты, калі такая высокая стаўка. А ўсе машыны, абсталяванне, інвестыцыйныя прадукты, яны набываюцца ў крэдыт. То бок бізнес з аднаго боку церпіць, расійскі, я кажу, бізнес церпіць праз тое, што попыту няма, а праз другое, праз гэтыя стаўкі. Ось, калі ўзяць БелАЗ, напрыклад, больш за 60% экспарту БелАЗу гэта Расія. А галоўны пакупнік БелАЗу ў Расіі гэта Кузбас. Гэта вугаль. А вугаль зараз проста ў шалёнай чырвонай зоне у Расіі. То бок яны не тое, каб не думаюць, каб пакупаць новыя БелАЗы, яны думаюць, як бы не працягнуць самі многія. Што датычыцца аграраў і Гомсельмаша, напрыклад, і МТЗ, тая самая сітуацыя. У Расіі вялікі дэфіцыт бюджэтны, і ў них там адбываецца тое, што называецца секвестр, то бок скарачэнне негалоўных расходаў. Яны там парэзалі льготныя крэдыты аграрыям расійскім. То бок расійскія аграрыі не купляюць ні свае расійскія трактары, ні беларускія трактары. І вось так развіваецца гэты крызіс. А ці ёсць увогуле у экспертаў, у эканамістаў так адчуванне таго, што вось беларускія ўлады уважліва сочаць за тым, што адбываецца ў Расіі і робяць нейкія крокі дзеля таго, каб выстаяць беларускай эканоміцы? Яны спрабуюць дыверсіфікавацца, але гэта песня ўжо, гэтай песні колькі, 25, напэўна, гадоў. Ну, нешта там ёсць нейкі кантракт з Нікарагуа. Ось. Нешта туды там на 200 мільёнаў, калі я не памыляюся, МАЗа трэба будзе прадаць прадукцыі. Ось. Нават на пачатку года нейкіх рабочых з беларускага металургічнага завода перакінулі на МАЗ, каб яны там выраблялі гэтыя МАЗы. Дарэчы, гэта таксама вельмі цікава адлюстроўвае сітуацыю з попытам на сталь. То бок БМЗ беларускі стаіць без заказаў, як і Северсталь расійская. Яны ў чырвонай зоне, і мы з вами ведаем пра што. Праз тое, што няма попыту на сталь, праз тое, што будаўнічая галіна стаіць. А будаўнічая галіна стаіць праз што? Першае, гэта праз тое, што бюджэт расійскі ў інфраструктуру больш не ўкладаецца. У іх ёсць новая цацка, гэта ВПК. Трэба вайну працягваць. І праз тое, што
крэдыты на набыццё жылля ў Расіі просто больш за 20-25%, то бок гэта няма сэнсу купляць кватэру пад такі крэдыт. То бок продаж там спаў, і нават калі казаць пра такіх буйных дэвелапераў расійскіх кшталту самалёт, яны там паказвалі вельмі кепскае становішча яшчэ ў 25-м годзе. То бок у іх пайшоў тады ўжо спад. Будзе цікава глянуць на іх справаздачу ў 26-м годзе. Хутчэй за ўсё там будзе нешта блізкае да банкрутства. То бок там будуць вялікія страты. Вось, вяртаючыся там да дальняй дугі, ну вось што, ну Афрыку падрасцілі продаж МТЗ. Ну і там вельмі прыгожыя лічбы, туды на 50% вырасцілі, сюды на 60%, але трэба ведаць, што там вельмі нізкая база была. А ось там, ну, прадавалі, не ведаю, 10 трактараў, сталі 15 прадаваць. То бок, все адно галоўны рынок збыта беларускага гэта расійскі, гэта больш за 60%. І вось Афрыка, там Нікарагуа, яны не дадуць тое, што давала Расія. То бок, гэта такія крохі, вось, за якія яшчэ трэба змагацца з Кітаем на знешніх рынках, бо там Кітай будзе ціснуць сваю тэхніку. Таксама у Китая нармальная якасная тэхніка на сённяшні дзень і пад вельмі добрых цэнах. Яна вельмі канкурэнтна здольная з беларускай. Ось, асабліва калі казаць, што ў беларускую тэхніку ставяцца зараз кітайскія вузлы, праз гэта, напрыклад, беларускія аўтобусы МАЗ гараць. Ось, то бок, Кітай заўсёды зможа прадаць сваю тэхніку, скінуўшы там не ведаю цану ці запрапанаваўшы добрыя крэдытныя ўмовы. Вось, то бок, ну, стараюцца, але там росту чакаць не даводзіцца. Вось жа патрыёт пытаецца, чаму мы апошнім часам больш нічога не чуем пра інвестыцыйныя і імпартазамяшчальныя праекты РФ у Беларусі. Ці агулам можна сказаць, што гэта цяпер дазваляе латаць дыры бюджэту ў Беларусі? Ну, пра імпартазамяшчальныя, мне падаецца, беларускае кіраўніцтва і Лукашенко таксама пастаянна нешта кажа, але ўсе гэтыя імпартазамяшчальныя праекты, яны правальныя цалкам. Вось, калі ўзяць дрэваапрацоўку, ну, мы памятаем, што было з дрэваапрацоўкай. Калі ўзяць бетон, то, ну, вось зараз у Расіі крызіс, і уласныя расійскія вытворцы бетону і цэменту, яны адчуваюць моцныя праблемы. Тое самае і датычыцца беларускай цэментнай вытворчасці і ўсіх гэтых вось імпартазамяшчальных праектаў. Ну, што робіць Лукашенко? Ну, носіцца з гэтымі... Нехта да яго прыйшоў з гэтай птушкафабрыкай, але не курыцу там вырошчваць, а перапілоў, напэўна. Ось, яны там падлічылі, што трэба зрабіць гэту птушкафабрыку, і каб яна была рэнтабельная, там не менш за 60% трэба на Расію прадаваць. Ну, зноўку, на такі падаючы рынок. То бок, мне падаецца, што ніхто не ведае, што з гэтым рабіць. Вось, унутры Беларусі. Яны, мне падаецца, проста плывуць по плыні, спрабуюць неяк выгрыбаць вось проста у гэтай бурнай рацэ. І ўжо не разважаюць там ні пра якія моцныя праекты, а калі яны і думаюць пра праекты, гэта хутчэй за ўсё такі вось папіл бабла на інвестыцыях часцей за ўсё. Закупіць нейкае абсталяванне, там взяць адкаты падчас закупак, а што там будзе адбывацца далей, мала каго цікавіць. Ось, неяк так яно выглядае. Владимир, ці магчымая ўвогуле сітуацыя, што Расія перастане спансіраваць Беларусь? Ось, з чым тады сутыкнецца Лукашенко і яго каманда? Ось, лепшы і горшы сцэнар ад вас? Ну, хутчэй за ўсё не перастане спансіраваць, а хутчэй за ўсё будзе скарачаць гэтую спонсарскую дапамогу. Ось, і гэта ўжо патроху робіцца. Ну, пакуль што спансараванне ідзе праз доступ да рынкаў і праз больш танныя энерганосьбіты. Але там з'яўляюцца новыя правілы, напрыклад, тое, што трэба перадаплату зрабіць, калі там нешта пакупаеш на споце, гэтую нафту ці газ. Вось, то бок умовы пагаршаюцца. А калі казаць пра расійскі рынок, то ён падае. То бок
хутчэй за ўсё падтрымліваць будуць настолькі, насколькі могуць, а рэсурсаў у Расіі ўжо тых, што былі, няма. Але это атрымліваецца, што калі ўсё ж спансіраванне будзе скарачацца, то Беларусь будзе вальнейшая, так? Ад Расіі. Ніхто не ведае, як гэта адаб'ецца на палітыцы. Вось, ну, звычайна Лукашенко будзе спрабаваць шукаць нейкія варыянты. Ён і зараз шукае там нешта з Трампам, нейкіх перамоваў, спробаў дэблакаваць экспорт калію, дамовіцца з Літвой і так далей. Вось, то бок будуць шукаць гэтыя спробы неяк зняць частку санкцый. Але зараз выглядае так, што Еўропа хутчэй будзе ціснуць далей санкцыямі і знімаць санкцыі, ну, толькі Трамп. Толькі Трамп будзе. Але Трамп не вырашае лагістыку. Галоўная праблема Беларусі – гэта тое, што мы лендлокд краіна, то бок у нас няма мора. І каб даехаць да мора, нам трэба ехаць праз еўразвяз. Бліжэйшыя порты – гэта порты балтыйскія. І гэта азначае, што каб нам нешта экспартаваць морам, нам трэба ехаць аж у Піцер. І пакуль Латвія, Літва трымаюцца, нічога не зменіцца. Еўразвяз пакуль трымаецца свае палітыкі. Чаму беларускія ўлады, на ваш погляд, не робяць нічога, каб ўсё ж разблакаваць гэтыя парты для сябе? Яны шмат чаго робяць. Тут трэба разумець, што ёсць вось гэта рэпрэсіўная сілавая палітыка, і яна зараз перамагае рацыянальную гандлёвую палітыку. Вось. Калі будзе адмова ад рэпрэсіяў, калі пераможа вось палітыка гандлю, палітыка заробкаў, тады, можа быць, нешта і зменіцца. Вось. Пакуль што Лукашенко аточаны вось гэтымі апрычнікамі, з МВД, з КДБ, ястрабамі. І мне, напэўна, ён сам не на 100% вольны прымаць рашэнне, бо ён заўсёды, калі вось паглядзець, як ён там збірае сілавікоў, ён ківае, што там ёсць нейкія незадаволеныя, што я адных палітзаключаных выпусціў, іншых выпусціў. Вось і гэтак далей. То бок ён абмежаваны той сістэмай, якую сам збудаваў. Ну, альбо яму трэба рабіць тое, што робяць звычайна дыктатары. Звычайна гэта адбываецца пры замене ўлады, але гэта можа адбывацца і ўнутры. Тое, што, напрыклад, Берыя рабіў адносна Ежова. То бок, калі Берыя прыйшоў кіраваць анкусам савецкім, ён знішчыў усю вертыкаль Ежова, і яны адразу ўсе сталі японскімі шпіёнамі. Вось. Калі была барацьба паміж Берай і Хрушчовым, вось, Хрушчоў пры падтрымцы генералаў арміі, ён знішчыў Берыю. То бок і ўсю яго вертыкаль. Вось тое, што трэба зрабіць Лукашенку, яму трэба знайсці нейкую іншую апору тых сілавікоў, якія больш зацікаўлены ў адкрытасці ў гандлю, у нейкай нармалізацыі становішча, і з іх дапамогай знішчыць тых, хто зараз кіруе гэтымі рэпрэсіямі. Ну, гэта... У дыктатурах яно так адбываецца. Наўрад ці. Уладзімір, і хуткія пытанні ад нашых гледачоў. А санкцыі, уведзеныя на беларускі лічбавы рубель, гэта рабочы механізм ці не? Гэта рабочы механізм, але самы рабочы гэта тое, што санкцыі на крыпту вось наклалі. Былі вялікія спадзевы у беларускіх уладаў, што вось праз гэты крыптабанк яны там здолеюць абходзіць санкцыі. І гэта вельмі моцны удар пад дых. Все, зараз все, што ідзе праз гэты беларускі банк, гэта адразу чырвоны сцяжок, ось, і закрылі ім гэтую магчымасць. А ўвогуле, гэты 20-й пакет, ён моцна ударыць па беларускай эканоміцы? Ён не ударыць моцна па беларускай эканоміцы, ён, скажем так, мацней за ўсё ударыць па спробах рэжыма знайсці абхадныя шляхі, ганяць грошы, ганяць гандаль.
і зарабляць вось на гэтым. Ну, крипта гэта такі самы відавочны паказчык, што адсочваюць, разумеюць, б'юць туды, дзе ёсць падзел. Пытанне яшчэ. Канешне, Расія заўжды будзе да Беларусі, заўжды, але ці ёсць рэсурсы, ці ёсць магчымасці праводзіць сваю палітыку у нашай краіны? Ну, Расія вялікая, рэсурсы заўсёды ёсць. Тут пытанне ў тым, наколькі гэтых рэсурсаў хапае, то бок. Ну, вось нават у 90-е гады у Расіі хапала рэсурсаў, каб падтрымаць Лукашэнку. А гэта былі гады вельмі цяжкія. Вось. З аднаго боку. З іншага боку, там, у Еўразвязу ці ў ЗША няма цікавасці ў тым, каб перакупіць Беларусь, перабіць Беларусь. Ну, праз гэта Беларусь застаецца такім падворкам Расіі. Як там кажуць, Лацінская Амерыка – гэта падворак Злучаных Штатаў, ну, Беларусь – падворак Расіі. Вось. І тут трэба разумець, што ну, сітуацыя, яна ж не абсалютна, яна адносна. То бок, калі ў Расіі спад, то і ў Беларусі спад, але ў сярэднім тое на тое. То бок, а куды ты, беларус, паедзеш? На захад? Ну, цяжка атрымаць візу. Ось, цяжка уладкавацца зараз, асабліва праз вайну. На ўсход, ну, там тое самае. Ну, падкінуць, раней, напрыклад, падкідвалі там праз энергетыку 3-4 мільярды штогод, будуць падкідваць 1-2. Ну, людзі будуць жыць горш. Але таксама горш будуць жыць у Расіі, і там вялікага выбару не будзе. Ну, толькі ехаць, не ведаю, на заробкі, калі атрымаецца візу атрымаць, ось, ехаць на заробкі ў Еўразвяз. Усё на гэтым. Усё ідзе да таго, што Расіі хутка будзе не да Беларусі, ці яшчэ рана пра такое казаць? Беларусь Расіі вельмі патрэбная з палітычнага пункту гледжання. Праз гэта, ну, Беларусь, насамрэч, Расіі патрэбная не менш, чым Украіна. Украіна патрэбная праз багацце, праз вялікую колькасць людзей, там амаль што 50 мільёнаў жыло на 90-х год. Вось. А Беларусь вельмі важная краіна для Расіі праз геаграфію. Беларусь кантралюе з пункту гледжання такого вось ваеннага планавання Смаленскія вароты. Гэта, ведаеце, там две ракі, Днепр і Двіна. Яны сыходзяцца там вось. І гэтыя вароты, гэта прамы шлях на Смаленск і далей на Маскву. Вось з гэтага пункту гледжання Беларусь вельмі патрэбная Расіі. То бок яны будуць усё рабіць, каб Беларусь засталася ў сферы ўплыву Расіі. Ну і наадварот, калі там, не ведаю, у ЗША і ў Еўразвяза атрымаецца неяк падабраць Беларусь пад сябе, то для іх гэта стратэгічная проста выйгрышная сітуацыя. Яны падворшай могуць размяшчаць ваенныя базы і, калі што, ну, проста ісці на Маскву. Ну і яшчэ, Вожык Патрыёт, калі ўжо такая дата, то цікава, ці працуе цяпер нейкім чынам пляцоўка Petitions, і ці нейкім чынам адсочваецца сітуацыя вакол магчымага сховішча ядравых адкідаў ад АЭС. Бо прыбралі нават інфармацыю пра адказных за праект са старонкі. Што датычыцца Petitions, так, працуе, вось, але працуе ў такім больш ананімна-прыватным рэжыме, то бок мы не збіраем нічыя персанальныя даныя. Вось, людзі закідваюць свае праекты петыцый, мы іх публікуем, людзі могуць, іншыя, хто заходзіць на сайт альбо чытае нашыя каналы, могуць спампаваць гэтыя звароты і падаць праз вось гэта афіцыйны канал абращення бел. Гэта, канешне, не тое, што было, калі мы збіралі подпісы, але як экстрэмісцкае фарміраванне мы больш не можам людзей падстаўляць, бо калі нехта падпіша зварот і гэта неяк будзе прывязана і даказана да нашага праекту, людзі могуць атрымаць угалоўны пераслед. Вось. Мы так рызыкаваць не можам, але мы можам публікаваць вось тыя праблемы, тыя петыцыі, якія публікуюць ананімна людзі, яны публікуюць без сваіх даных. І іншыя людзі, которые бачаць, што гэты тэкст слушны, што можна падтрымаць, яны могуць спампаваць гэты тэкст, зрабіць там нейкія мадыфікацыі, каб ён не быў падобны, і уласна падаць. Вось, мы таксама адсочваем, ці прыходзяць адказы ад
дзяржворганаў прыходзяць, калі да нас перасылаюць адказ ад абрашчэння бел, таксама людзі, якія падавалі гэту петыцыю, мы гэты адказ публікуем. Вось, што магу сказаць, што сістэма, яна так крывенька, але працягвае працаваць, калі, скажем так, пытанні дарог, школ, ЖКХ, калі гэта не нацыянальная палітыка, ўсё яшчэ можна вырашаць з дапамогай petitions і далей праз абрашчэнне бел, вось, і атрымліваць адказы. І гэта ўсё працуе. Цяжэй стала працаваць на нацыянальным узроўні, там цалкам ідэалогія ўжо працуе, і ў некаторых рэгіёнах такія вельмі дзіўныя людзі сталі працаваць, гэта Гомельская вобласць і Магілёўская вобласць. Яны могуць там аставіць зварот без адказа, прыдумаць нейкія чыннікі, па якіх яны не адказваюць і гэтак далей. Але плюс-мінус цалкам сістэма зваротаў працуе. Ну, і ў любым выпадку яшчэ ёсць TikTok, тая самая пляцоўка, куды ўсе перамятнуліся цяпер з TikTokам, скаргамі. Ведаеце, што з TikTokам складанне. Скаргі, ведаеце, як працуе гэта бюрократычная машына. Яна працуе на паперках. Калі няма чагосьці на паперцы, то працэс не запускаецца. Вось. І TikTok, ён вельмі раздражняе чыноўнікаў, асабліва верхняга ўзроўню. Качанова, напэўна, недавно казала, што за неабаснованыя жалобы праз сацыяльныя сеткі будзем наказваць. То бок гэта іх раздражняе. Вось. І гэты шлях больш бюрократычны, больш папяровы, ён менш раздражняе. Ён менш відавочны. Ён менш раздражняе вось гэты ўзровень топ. Як бы, вось, і праз гэта ён застаецца яшчэ такім каналам. Ён ужо не такі, які быў у 10-х годах, але ўсё яшчэ застаецца. То бок з TikTokам дзве праблемы. Першая, калі вы записываеце TikTok, вы ідзеце не па бюрократычным шляху, а па палітычным шляху. І вось гэты палітычны шлях палітыкі сталі заўважаць і ўжо кажуць, будзем караць. Вось. А бюрократычны шлях, ён усё яшчэ працуе. То бок скаргі ў соцсетках ці ў TikToku, хутчэй за ўсё, ім надыходзіць канец. І зноўку вяртаемся вось да старай добрай мадэлі, нешта напісаць афіцыйным чынам, спасылацца на нейкія законы, якія былі парушаны, на нейкія права, якія былі парушаны. І калі гэта права, на ўзроўні там дзіцячы садок, школа, паліклініка, дарога, паслугі ЖКХ, то з высокай доляй верагоднасці гэта можна вырашыць вось так. Ну і звычайна, калі гэта пытанне ўзроўня там міністэрства, хутчэй за ўсё не. Владимир, і ўжо на заканчэнне, калі падагульніць нашу сённяшнюю ўсё ж большую частку размовы, так, пра эканамічны крызіс у Расіі, чаго ў самы бліжэйшы час чакаць беларусам, вось, сыходзячы ад гэтай сітуацыі? Што ў нас будзе з заробкамі, што ў нас будзе з таварамі, так, што будзе ўвогуле з узроўнем нашага жыцця? Ну, я думаю, што трэба чакаць таго самага, што адбываецца ў Расіі праз 3, максимум 6 месяцаў. То бок тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, у Расіі пачалося месяцы 4-5 таму. Вось, то бок ёсць вось такі часовы лаг. Хутчэй за ўсё будуць праблемы ў тых, хто працуе на прадпрыемствах, якія пастаўляюць тавары сельскай гаспадаркі расійскай, сталь, таксама гэта будаўніцтву расійскаму пастаўляюць. Вось уголь. А гэта у нас адразу МАЗ, МТЗ, БелАЗ, БМЗ. Ну вось галоўныя нашы прамысловыя гіганты будуць цярпець. Вось чаго чакаць. Што ж, дзякую за не вельмі аптымістычны прагноз. Я нагадаю, сябры, што Владимир Кавалкін, кіраўнік праекта «Кошту Рада», эканаміст, быў сённяшнім госцем нашага жывога эфіру Еўрарадыё. Владимир. Всім дзякую, всім да пабачэння. А я, сябры, яшчэ вам нагадаю, што праз гадзіну і 15 хвілін тут у студыі Еўрарадыё пачнуцца чарговыя дэбаты, прымеркаваныя да выбараў у каардынацыйную раду. Сённяшнія нашыя госці, прадстаўнікі спісаў законы правапарадак Станіслаў Лупаносаў і беларусідзеяння
Юрай Зянковіч. Так што рыхтуйцеся свае пытанні і заставайцеся з Еўрарадыё.